Моя праца ў групах заключалася ў тым, я вёў другую групу, гэта была другая жаль за грахі, і разважалі мы канкрэтна, які гэты жаль павінен быць, чым ёсць увогуле наш жаль, што гэта ёсць смутак, і на прыкладзе Юды і Пятра мы разбіраліся, што жаль, альбо ён ёсць эгацэнтрычны, калі чалавек плача над сабою, што ён у чымсьці штосьці прайграў, альбо жаль, гэта і жаль Пятра, жаль за тое, што я здрадзіў самого Бога тым, што яго пакрыўдзіў праз канкрэтны мой грэх. Таксама мы разбіралі аб тым, што гэты жаль вядзе нас да канкрэтнага дзеяння, да адкідання граху альбо не адкідання, альбо мы застаемся гэтым марнатраўным сынам, які адказвае на заклік Бога і выходзіць да айца, які яго штодня чакае, альбо застаецца, можна сказаць, каля карыта гэтага, у кавычках кажучы, сваёй штодзённасці і плача над шчырасцю сваіх дзён і заўсёды адчувае пустку ад свайго граху. Маладзёж вела сябе вельмі актыўна, аднак яшчэ акрамя гэтай тэматыкі агульна мы разглядалі грэх, бо іх цікавіла гэта тэма, і таксама чым мы можам атрымаць адплату, якая ёсць адплата за нашы грахі. Вынікам гэтага быў крыж, што Езус Хрыстус ёсць гэтай адплатаю за кожны наш дрэнны чын, што гэта ёсць любоў Бога, якая закрывае ўсе нашы грахі. Ад нас ёсць толькі гэты крок навяртання гэтага жалю, без якога няма шчырай споведзі, няма таксама навяртання і няма жыцця вечнага. Я працую з моладзю, скажу, што сучасная каталіцкая моладзь мяне як святара мабілізуе да таго, каб кожны дзень мне адказваць на сваё святарства так, і таксама каб выходзіць да іх. Не чакаць, што яны прыйдуць быць 24 гадзіны для іх, інакш мы проста страцім касцёл, інакш мы страцім гэтую моладзь, якая зараз крычыць аб сваёй любові. Гэта ёсць вынік усе гэтай татуіроўкі, пірсінгі, воласы, гэтыя групы моладзевыя. Гэта ёсць вынік таго, што ёсць брак гэтай любові ў сем'ях, яны яе шукаюць. Калі мы яе не дадзім, гэту любоў Езуса Хрыста, то мы проста страцім, можна сказаць, чалавечасць, чалавечасць у гэтай моладзі. А ўжо, калі не будзе гэтай чалавечасці, нельга казаць аб рэлігійнасці. Моладзь ёсць патрабуючая, яна чакае супрацоўніцтва. Ад нас залежыць, ці мы выйдзем ёй насустрач.